Кніга Лявіт, раздзел 13. Далей прамаўляў Господа Маісея і Арона кажучы: «Калі у якога чалавека на скуры цела з'явіцца пухліна, або гнайнік, або белая пляма, што ёсць рана праказы, то хай прывядуць яго да Арона святара або да аднаго з сыноў яго святароў. Калі той убачыць, што на скуры рана і валасы змянілі колер на белы, ды сам выгляд плямы паглыбіцца на скуры цела, гэта рана праказы. Калі святар убачыць гэта, хай прызнае яго нячыстым. Калі, аднак, пляма на скуры будзе белая, але не углыбілася у цела ды валасы ранейшага колеру, то святар адасобіць яго на 7 дзён. 7-га дня агледзіць яго. Калі святар сцвердзіць, што пляма не павялічылася і не пашырылася на скуры па-за ранейшыя межы, то адасобіць яго яшчэ на 7 дзён. Пасля 7 дзён зноў яго агледзіць. Калі пляма пацямнее і не пашырыцца на скуры, то святар прызнае яго чыстым. Гэта лішай. Ды хай чалавек вымае адзенне свае і будзе чысты. Калі, аднак, лішай пашырыўся па скуры пасля таго, як ён быў агледжаны святаром і вернуты на ачышчэнне, хай зноў прывядуць чалавека да яго. І калі ён убачыць, што ўсё так і ёсць, прызнае яго нячыстым, гэта праказа. Калі на якім чалавеку выявіцца праказа, прывядуць яго да святара. Святар агледзіць яго, і калі на скуры яго ёсць белая пухліна, парослая белымі валасамі, і на пухліне жывое мяса, хай прызнаюць застарэлую праказу, што вырасла на скуры. Тады святар прызнае яго нячыстым і не адасобіць яго, бо гэта відавочная нячыстасць. Калі ж праказа расцвіце шырока на скуры і пакрые ўсю скуру хворага ад галавы да ног, наколькі могуць бачыць вочы святара. Ды убачыць святар яго, што праказа пакрыла ўсё цела яго, то ён аб'явіць хворага чыстым, таму што перамянілася ў белае, ён чысты. Калі выявіцца на ім жывое мяса, то ён будзе нячысты. Святар, убачыўшы жывое мяса, прызнае яго нячыстым, бо жывое мяса нячыстае, гэта праказа. Калі ж жывое мяса станецца зноў белым, хай ён прыйдзе да святара, які, агледзеўшы гэта, прызнае яго чыстым, ён чысты. Калі ў каго на скуры цела была скула і зажыла, але на месцы скулы з'явілася белая пухліна або чырвоная пляма, то гэты чалавек павінен паказацца святару. Калі той убачыць, што месца плямы паглыблена адносна скуры і валасы змянілі колер на белы, ён прызнае тады яго нячыстым. Гэта хвароба праказы, которая зацвіла на скуле. Калі ж валасы ранейшага колеру і рана цемнаватая, і скура паблізу не сапсаваная, хай адасобіць яго на 7 дзён. Калі ж яна разрасцецца, то святар прызнае на ім праказу. Гэта бо хвароба праказы. Калі, аднак, плямя застанецца на тым самым месцы і не пашырыцца, то гэта рана на скуле, і святар прызнае яго чыстым. Калі хто мае на сваёй скуры апёк, ды калі на мёсцы апёку паявіцца чырвонае або белае плямя, дык святар агледзіць яго, і вось валасы змянілі колер на белы, і месца яе паглыблена адносна акружаючай скуры, значыць, гэта праказа, якая зацвіла на апёку. Святар прызнае яго нячыстым, бо гэта хвароба праказы з'явілася на ране. Калі, аднак, святар сцвердзіць, што на пляме няма белых валасоў і што яна не паглыблена адносна акружаючай скуры, ды што яна пацямнелая, дык святар адасобіць яго на 7 дзён. 7-га дня зноў яго агледзіць. Калі пляма пашырыцца на скуры, то прызнае яго нячыстым. Гэта хвароба праказы. Калі, аднак, плямя не пашырыцца па скуры, але пацямнее, значыць, гэта пухліна ад апёку. Таму прызнае яго чыстым, бо гэта ёсць рана ад апёку. Калі ж у мужчыны або ў жанчыны на галаве або барадзе з'явіцца пляма, хай агледзіць яе святар, і калі яна будзе
паглыблена адносна акружаючай скуры, і валасы на ёй сталіся жоўтымі і тонкімі, дык святар прызнае іх нячыстымі. Гэта паршывасць, праказа галавы або барады. Калі ж ён убачыць, што плямя паршывасці не змянілася адносна прылеглага цела і што валасы на ёй не чорныя, дык адасобіць іх на 7 дзён. У 7-й дзень агледзець пляму, і калі пляма не разраслася і на ёй няма жоўтых валасоў, ды калі месца плямы не паглыбіліся адносна скуры, то чалавек паголіцца, але не абголіць месца плямы. І святар зноў адасобіць яго на 7 дзён. 7-го дня, калі святар убачыць, што пляма атрымаецца свайго месца і не паглыбілася адносна скуры, то святар прызнае чыстым. Памыўшы адзенне, будзе ён чыстым. А калі пасля ачышчэння зноў разрасцецца паршывасць на скуры, то не будзе ўжо больш высвятляць, ці не змяніўся колер валасоў на жоўты, бо ён відавочна нячысты. Калі ж плямя застаецца, ды не будзе на ёй чорнага воласу, то хай ведае, што чалавек здаровы, і хай святар смела заяўляе, што ён чысты. Калі ў мужчыны або ў жанчыны на скуры цела іх з'явіцца шмат плям белых, хай агледзіць іх святар. Калі сцвердзіць, што на іх скуры бледнавата белыя плямы, ды хай ведае, што гэта крапіўка з'явілася на скуры, ён чысты. Калі з чыёй галавы выпадаюць валасы, то ён лысы і ён чысты. Калі ў каго выпадаюць валасы з ілба, ён паўлысы і ён чысты. Калі на лысіне або на залысіне з'явіцца пляма белая або чырвоная, значыць гэта праказа, которая закрасавала на лысіне або на выласілым чале. Хай святар агледзіць яго, і вось пухліна белая або чырвоная на залысіне, падобна да праказы на скуры цела. Гэта значыць, чалавек нячысты, пракажаны. У яго на галаве праказа. Пракажаны, крануты гэтай хваробай, будзе мець раздранае адзенне, нячэсаныя валасы на галаве і бараду заслоненую. І будзе крычаць: нячысты, нячысты. Увесь час, пакуль апанаваны праказы, нячысты будзе жыць асобна па-за лагерам. Калі на якімсьці адзенні з'явіцца праказа, ці на адзенні ваўняным, ці на льняным, ці на аснове, ці на ўтоку льняным, ці на ваўняным, ці на скуры, ці на якім вырабе скураным. І калі з'явіцца пляма зеленаватая або чырнаватая на адзенні, або на скуры, на ўтоку, або аснове, або на якім другім вырабе скураным, трэба лічыць, што гэта хвароба праказа, і трэба паказаць святару. Ён агледзіць заражаная плямай і замкне на 7 дзён. 7-го дня агледзіць зноў, і калі заўважыць, што яна пашыралася на адзенні, або аснове, або на ўтоку, або на скуры, або на якім іншым вырабе, зробленым на скуры, то гэта праказа ліхая. Хай прызнае ён адзенне, ды ўсё тое, на чым яна будзе знойдзена нячыстым. Запаланела ёй адзенне, ды ўсё, на чым было знойдзена. І ён павінен спаліць гэта агнём. Калі ж, аднак, убачыць, што яна не пашыралася на адзенні, або на аснове, або на ўтоку, або на якім скураным вырабе, то ў такім выпадку святар загадае вымыць рэч, на якой ёсць зараза, і замкне яе яшчэ на 7 дзён. Калі ж па вымыцці святар убачыць, што пляма не змяніла свайго віду, то гэта рэч нячыстая, хоць і пляма не пашыралася. Спаліш тое агнём, бо прымяшалася зараза ці з аднаго, ці з другога боку. А калі па вымыцці пляма станецца святлейшай, то святар адарве гэтае месца і аддзеліць ад цэлага. І калі плямя зноў з'явіцца на тых рэчах, якія раней былі незаражаныя, то гэта лятучая і вандроўная праказа. Спалі гэта агнём. Аднак тое, што ты вымыў, ды з чаго знікла плямя, тое памый яшчэ раз, і будзе яно чыстым.
Гэта вось закон адносна праказы на адзенні ваўняным ці льняным, на аснове або утоку, або на якім скураным вырабе, каб прызнаць іх чыстымі ці нячыстымі.